Прывітанне, сябра! У сённяшняй вандроўцы па беларускім лесе мы паспрабуем адшукаць чароўную расліну – папараць-кветку. Паводле павер'я, каб знайсці папараць-кветку, трэба выйсці ў купальскую ноч у лес аднаму, без ліхтара. І настолькі далёка адысці ўглыб леса, што не будзе чуваць ні пеўняў, ні сабак з бліжэйшых вёсак. Дзесьці там, у самым гушчары леса, зіхаціць гэтая чароўная кветка. Ты, хто знойдзе яе, зможа разумець мову жывёл і дрэў, бачыць скрозь зямлю схаваныя скарбы і ведаць будучыню. Папараці ў гэтым лесе сапраўды шмат, але ж ці зможам мы адшукаць чароўную папараць-кветку? Здаецца, мы зайшлі ў самы гушчар Белавежскай пушчы. Добра, што зараз дзень, бо ўначы мне, маленькай курапатачцы, было б страшна. Адзін знаёмы смоўж неяк распавядаў мне, што бачыў сапраўдную папараць-кветку ў гэтым самым месцы. Не верыш? Але гэты смоўж вельмі шчырая істота і ніколі мне не крусіў. Глядзі, няўжо ад гэтай папараці ідзе ззянне? Так і ёсць. Смоўж сапраўды не падмануў. У Белавежскай пушчы і праўда можна натрапіць на ўнікальную і вельмі рэдкую расліну – каралеўскую папараць. Яна ніколі не квітнее, але споры яе час ад часу выпраменьваюць маленькае ззянне. Сапраўдная папараць-кветка. Мажліва, каралеўская папараць не дапаможа нам знайсці скарб, але дакладна парадуе і падзівіць сваёй прыгажосцю. А наперадзе новыя прыгоды.